Доброго ранку. Усім салют. Рада вітати вас у нашому доброранку. Лесик, зараз поправлю трошки і буде готово. Угу, добре, чекаю. Лесик, утягни живот і не крутися. Треба, каб костюмчик сидів пригожа. Тепер вушки. Тримай їх високо. Ой, дівчинки, як мне усё гэта запомнить? І живот утягни, не крутися, і вуші тримай ровно. Лесик, гэта ж тебе запросили на конференцію зайчиків-розумників, а не нас. А там треба виглядати з іголочки. Ой, іголочки? Будете мне яшчэ іголочки пришпільвати? Чого ви смієтеся? Я нешта почув про іголочки. Ти повинен виглядати з іголочки, а не пришпілювати їх. А, тепер зрозумів. Просто ви мої вуші казичите, я не все чую. Ніколь, може хопить уже Лесика упригожувати? Лесик, виглядаєш ти чудовно. Тільки пам'ятай, як вушки треба тримати. Ух, і тяжкая гэта справа збірацца на важное мерапрыемства. Як вы, дзяўчынкі, столькі вытрымліваеце? Поски, заколочки, сукеночки. Нормально вытрымліваем. Гэта вельмі цікавая справа рабіць прычоскі. І прибирай сукенки так само. А хочаце даведацца, хто з прадстаўнікоў жывёльнага свету любіць наводзіць прыгажосць? Вядома, давайте поцікавімся. Павіяны. Пригожі малпочки. Яны заўсёды з моднай стрижкой. Няўжо яны ходзяць до цырульніка? Наведваць спецыяліста па прычосках для гэтых малпаў абавязковая працэдура. Няўжо яны робяць гэта кожны дзень? Нават некалькі разоў на дзень. А як виглядають цирульні для малпочок? Цырульня для павіянаў можа быць у любым месцы. У вялікай сям'і малпаў кожны прадстаўнік выдатны майстар па прычосках. Таму яны сочаць за прыгажосцю адзін аднаго. І ў іх ёсць усе прылады, расчоскі, люстэркі, лак для валасоў? Малпы спраўляюцца і без усяго, што ты пералічыла. Для таго, каб зрабіць прычоску, павіян карыстаецца сваімі пальцамі і зубамі. Ха-ха, пальцы замест расчоскі? А зуби замість ножниць? Правильно! Прычым малпы вельмі сур'ёзна адносяцца да знешнасці і могуць гадзінамі падпраўляць прычоскі сваякам. Можа павіянам падарыць расчоску ці заколачкі? Ха-ха, так ім будзе лягчэй наводзіць прыгажосць. Можаш прапанаваць. А ведаеце, хто яшчэ вельмі строга адносіцца да сваёй знешнасці? Маленькія сабачкі Йоркі. Яны заўсёды са стужкамі і заколкамі. І яшчэ гэтыя тэр'еры увесь час мяняюць свае строі, куртачкі і паліто. За хатнімі гадаванцамі уважліва сочаць іх гаспадары. А вось адкажыце мне, хто ў дзікай прыродзе клапоціцца аб сваёй знешнасці? Лесик, да расказвай ужо, хто гэта такі? Сланы! Яка ж у слоноў прычоска? Касічкі ім заплятаць не трэба, але кожную раніцу яны пачынаюць з водных працэдур. Сланы такія вялікія. Гэта ж столькі вады трэба, каб аднаго слоніка намачыць. Так, сланы ў зоапарку навучыліся карыстацца душам, а ў жывой прыродзе сланы знаходзяць возера ці раку і заходзяць у ваду па самыя вушы. І, вядома, ім дапамагае хобат. Адкрыю сакрэт. У хобаце слана ёсць спецыяльнае месца, у якім заўсёды можна насіць ваду. Сланы носяць з сабой ваду, каб у любы момант памыцца? Менавіта так. Прычым яны не проста абліваюць сябе вадой, а націраюць сябе да бляску. Нават маленькія слоны ўмеюць гэта рабіць? Сланянятам дапамагаюць іх матулі. А ведаеце, што слонікі робяць пасля таго, як старанна памыюцца? Пырскаюцца парфумай? Пырскаюцца гразю. Што? Лесик, ты жартуеш? А навошта яны такое робяць? Калі гразь высыхае на стойніку, яна ператвараецца ў корку. А такая корка не дае ні мухам турбаваць сланоў, ні сонечным промням пячы іх спінкі. Гэта ў іх быццам такі модны касцюмчык атрымліваецца. І мода, і ахова адначасова. Але калі сланы любяць мыцца, значыць, носяць яны такі касцюмчык нядоўга. Так, трошкі пабудуць у касцюме, а потым змываюць яго і ствараюць новы. У слоноў па плане зараз водныя працэдуры, а ў нас мультфільм. Давайте глядзець! Лесик, паглядзі на мяне. Так, цудоўна.
Лесик, ты не вельмі размахивай головой, а то и прическа сапсуецца. Я стараюся. Молодчина, Лесик. А хто з вас уявляє, як виглядав перший фен? А як він може виглядати? Ён может быть больше, те меньше, да и адрозніваецца только колером. А вось і не. Ви готові разом здивляться? И кто придумал фен? Ёсць версія, што яшчэ да таго, як з'явіўся знаёмы нам фен, жанчыны сушылі свае прычоскі незвычайным спосабам. Розкажеш, яким? Яны прымацоўвалі да печкі трубу, праз якую ішло цёплае паветра. І такім чынам жанчыны маглі хутка высушыць валасы. Ой, а сажа не ляцела на прическу? Яшчэ як ляцела, і сажа, і дым. Ды водыр які быў, зусім не парфума. І вось інжынеры доўгі час думалі, як дапамагчы жанчынам у такой важнай справе, як сушка прычоскі. И долго яны думали. Доўга. Прычым адначасова рабілі гэта разумнікі ў розных краінах і нават у розных частках свету. Зараз складана ў такое верыцца. Фен – гэта такая звычайная рэч. Сцвярджаюць, што першым вынайшаў карысную прыладу французскі стыліст і ўладальнік салонаў прыгажосці Александр Гойдефрой. И у яго атрымаўся вось такі фен? Не, зусім не такі. Ён змайстраваў вялікую машыну для сушкі валасоў. Машыну? Вось дзіва. Уявіце, што вы прыйшлі трошкі параўняць стрыжку, а цырульнік прапануе вам падсушыцца з дапамогай прылады, якая складалася з 4 труб і вялікага рухавіка. О, такое только для самых отважных. Але прыгажуні і модніцы неяк спраўляліся са сваім страхам і карысталіся такім фенам. Што не зробіш дзеля прыгажосці? А калі такія машыны фена працавалі? У 1888 годзе Александр Гойдефрой паставіў такія машыны ва ўсіх сваіх салонах прыгажосці ў Францыі. Але дома такім фенам карыстацца было немагчыма. Трошкі пазней у Германіі прыдумалі ручны фен. Выглядаў ён таксама грозна. Драўляныя корпус і ручка, а механізм, які падаваў цёплае паветра, металічны. І, напэўна, трэба было мець вялікую сілу, каб трымаць у руках такі фен. Вядома, і было гэта трошкі больш за 100 гадоў таму. У той час інжынеры пачалі сапраўдны паядынак за званне вынаходцы самага зручнага фена. І хто выйшаў пераможцам? Ты ніхто. Проста адначасова прыдумалі некалькі больш зручных канструкцый, якімі пачалі карыстацца. Так, Лесик, давай покажем нашим глядачам мультфильм. А мы тым часам трошечки подправим табе прычосачку. А што з ёй не так? Зробім яе ідэальнай. Сябры, які у вас настрой? Цудоўны! Не, я бачу, што некалькі гледачоў трошки сумуюць. Давайте падкажам лёгкі спосаб, каб адагнаць грусцінку. Усё проста. Дзеля гэтага вам спатрэбіцца скакалка. Скачыце са скакалкай і пры гэтым успамінайце самыя прыемныя моманты са свайго жыцця. Нават 20 скокаў прагоняць ваш сум. Даказана навукоўцамі. А гэта яшчэ і карысна для здароўя. Так што скачыце, здаравейце і паляпшайце свой настрой. Я ўпэўнены, што нашы гледачы трошкі сумуюць з-за таго, што добраранак заканчваецца. Ой, гэта ж толькі сёння, а заўтра мы сустрэнемся зноў. Будзем дзяліцца вясёлай і карыснай інфармацыяй і паказваць цікавыя мультфільмы. Давайте зараз жа такі і паглядзім. Хто-небудзь яшчэ сумуе? Няма такіх. Тады давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку. У нашым добраранку! Не проспите!